Усё наше жыццё падобна на кіно, чорна-белае або каляровае. Як жа выбраць харошы фільм? Вельмі проста. Мне ў гэтым дапамагае кніга. Яшчэ Францыск Скарына сказаў: «Любіце кнігу, бо яна крыніца мудрасці». Тое ж самае можна сказаць і пра добрае кіно. Апошнім часам я даволі часта успамінаю ваеннае кіно. Чаму? Таму што 80 гадоў мы жывём пад мірным небам. Таму што нельга забыць тую страшэнную, вялікую айчынную вайну. У памяці усплывае фільм рэжысёра Міхаіла Пташука «Вазьму твой бой» па матывах аднайменнага рамана Івана Шамякіна. Кадр першы. Сямігадовы хлопчык Іван схаваўся пад печчу і бачыць, як паліцай забівае спачатку цяжарную маці, потым расстрэльвае сястрычку. Маці не выдала мужа партызана і загінула. Як маленькае дзіця такое магло перажыць? Як яно не закрычала, не заплакала там, пад печчу? Кадр другі. Прайшло 35 гадоў. Іван Батрак добрасумленна працуе вадзіцелем у калгасе. Мае утульны дом. У яго ёсць жонка-медсястра Таіса, дачка Валя і сын Карней. Але у сяло вяртаецца той самы паліцай пальнушцы Шышка. Ён адсядзеў 25 гадоў і ўпэўнены, што загладзіў сваю віну. Хочацца разам з галоўным героем крыкнуць: «Людзі, ён жа забіваў дзяцей, знішчаў людзей! Няўжо вы забыліся?» Кадр трэці. Дачка Івана Батрака не разумее бацьку. Яна лічыць, што прайшло ўжо шмат гадоў і што трэба жыць далей і не думаць пра мінулае. Жонка Таіса, наадварот, разумее і падтрымлівае мужа. Жанчына імкнецца загаіць душу скалечаную вайной. І, у выніку, яна ўвогуле забірае боль блізкага чалавека, забіваючы былога паліцая. Які лёс чакае Таісу? Ёй прыйдзецца адказаць за свой учынак, але, спадзяюся, яе змогуць апраўдаць. Эпілог. Усё наше жыццё падобна на кіно. Кадр кінафільма як кадр жыцця, дзе мінулае ідзе побач з сучасным. Глядзіце фільмы пра вайну, каб на ўласныя вочы убачыць злачынства і жорсткасць, якія не павінны існаваць на нашай зямлі. Памяць — адказная і цяжкая ноша,